Прывітанне, паважаныя сябры, аматары беларускай мовы, а таксама тыя, хто проста выпадкова трапіў сюды. Дадзенае відэа з'яўляецца працягам нашай гісторыі пра ўзнаўленне прадзедавай хаты з алкапрытону да нармальнага будынку. Пра гісторыю дадзенай хаты ў першай частцы. Пра значны кавалак зробленай працы ў наступных дзвюх. Спасылкі ў апісанні. Калі не бачылі, азнаёмцеся. Прыемнага прагляду. Як я ўжо распавядаў раней, пасля шматлікіх падзей нашай паўсядзённасці, праект з хатай знік з нашага жыцця на доўгія гады. Так, насамрэч, пытанні творчасці паўстаюць у нашай галаве тады, калі ёсць пэўны фундамент пад пытаннямі ўласнага існавання. Знакамітая піраміда Маслоў ставіць праект прадзедавай хаты на верхатуру. Пасля таго, як падобны фундамент у рэшце рэшт уладкаваўся ў маім жыцці, наступным этапам сваёй творчасці я абраў ролікі на YouTube. Калі выклаў першы сюжэт пра хату, злавіў пэўны фідбэк ад вас і атрымаў долю матывацыі. Канешне, раз-пораз, я глядзеў на старую хату з боку вуліцы, калі праязджаў побач. Але маральных сіл паглядзець на дзеянні сваіх рук, што былі аддадзены на знішчэнне часу, мне не хапала. Цяжка было глядзець на хату ў наш першы візіт туды. А цяпер яшчэ цяжэй. Таму што бачыш нерэалізаваны патэнцыял і патрачаныя чалавека гадзіны. Урэшце рэшт, набраўшыся вышэйзгаданай матывацыі, мы вырашылі ўсё ж паглядзець, на што ператварылася хата за апошнія 4 гады. Падчас аднаго з выходных, вясною, мы адправіліся да ўжо такой роднай хаты. Першае, на што я звярнуў увагу, дух камунізму, што ўсё яшчэ не дае спакою гэтай зямлі. А менавіта, хтосьці выкраў калодзеж. Натуральна. Бетонныя кольцы былі выкапаны з 4-метровай глыбіні, з зямлі і акуратна вывезены ў невядомым напрамку. Шкада, канешне ж. У планах мы не думалі аб прамым выкарыстанні дадзенага калодзежу. Хоць да гэтага часу вяскоўцы ўзгадваюць, якая чыстая і смачная вада была ў ім. Але і знішчаць яго мы таксама не планавалі. На крайні выпадак можна было б прадаць вышэйзгаданыя кольцы, а на атрыманыя грошы закупіць матэрыял для далейшай нашай працы. Праз некалькі дзён прайшлі дажджы, і яма абвалілася, схаваўшы назаўсёды пад тонамі глебы тое, што засталося ад калодзежа. І ў якасці непрыемнага дадатку з'явілася гара смецця ў выглядзе бітага шыферу. Сапраўдныя карчы са здзічэлых сліў на двары разрасліся да сапраўднага лесу, закрыўшы сабой месцы, дзе калісьці былі хлявы ды іншыя гаспадарчыя будынкі. З франтальнага боку хата таксама зарасла. Расліннасць амаль поўнасцю перакрыла знешні выгляд дадзенага будынку. Здзічэлыя расліны шчыльнымі радамі занялі сабою добрую частку двара, ад чаго закінутасць і занядбанасць дадзенай сялібы яшчэ больш выдзяляліся. Ад драўлянага плоту, што мы зрабілі 4 гады таму, засталіся толькі слупы ды кавалкі гнілых дошак. Каму спатрэбілася ўсё іншае, застанецца ў загадках гісторыі. Месцамі адсутнічала ці было пашкоджана шкло ў вокнах. Першая думка – не вытрымалі халадоў ці ветру ў адну з зім. Але пра сапраўдную прычыну распавяду пазней. На маё ўласнае здзіўленне дзверы вытрымалі. Замок аказаўся надзвычайна надзейным. Больш ні адзін алканаўт не пабываў унутры хаты. Рэчы, што мы пакінулі, таксама былі на месцы. А менавіта ночвы для раствору, бочка для вады, пальчаткі, такія-сякія інструменты ды розныя іншыя матэрыялы. Пасля агляду дадатковых памяшканняў мы заходзім у галоўнае. Як жа тут добра. Сцены пасля нашай працы выглядаюць таксама выдатна, як і ў апошні дзень нашай працы. А значыцца, штосьці ўсё ж не было дарма. Сталы ды іншая мэбля, што мы калісьці прывезлі сюды, усё яшчэ чакалі свайго часу.
Канешне ж, пасля пэўнага рэмонту ці рэстаўрацыі. Планавалася, што яна зойме сваё месца ў гэтым куце, дзе будзе самае ціхае і утульнае месца ў хаце. Стары стол, зроблены гадоў 50, а можа і больш таму, усё яшчэ чакаў свайго часу. На яго гэтыя 4 гады аніяк не паўплывалі. У шуфляцы знайшоў свае старыя эскізы, што планаваў выкарыстаць дзесьці, напрыклад, размаляваючы старую грубку. На дзіва, але тынтоўка, якую мы клалі на халодную печ, не асыпалася. Нават ніякіх невялікіх дэфектаў і то не было. Толькі месцамі з'явіліся невялікія трэшчыны, але гэта не крытычна, і выгляд яны надаюць нават, так бы мовіць, яшчэ больш аўтэнтычны. А вось комін амаль абваліўся. Тая яго частка, што была ў хаце, не падлягала болей рамонту ўвогуле. Пасля гэтага я размаўляў са знаёмым печніком. І ён сказаў, што ў прынцыпе магчыма перарабіць толькі гэтую частку, а не разбіраць усю печ. Функцыянал будзе ўзноўлены. Патрэбна весці працу па пошуку матэрыялаў. Дарэчы, наконт матэрыялаў. Некалькі дошак, пара цаглін, добры запас гліны ды пясочку. Ну, хоць бы ёсць чаго пачынаць. Заўважыў таксама, што калісьці ўжо пачынаў рабіць плінтусы ў хаце. Закрываў дэфекты паміж сцяной ды падлогай, але гэтая праца таксама не была даведзена да завяршэння. Аглядваю вокны знутры, шукаю іншыя дэфекты. Мабыць, я вырас, бо за імправізаванай барнай стойкай адчуваю сябе вельмі зручна. Агледзелі хату. Лезці на гарышча ў нас не было сіл ці жаданняў. Ну вось мы на гарышчы. Мабыць, калісьці патрэбна вырашыць і пытанне з пад'ёмам наверх. Патрэбна лесвіца ці драбіна, але гэта пазней. Мая мэта – гэта паглядзець на комін. Заўважаю, што тут яшчэ засталося шмат смецця. Мабыць, мінулы раз прапусцілі гэта. Таму, калі будзем далей працаваць, гэта давядзецца выправіць. Комін аказаўся цэлым і прыдатным да карыстання. А вось з дахам былі выяўленыя праблемы. Мяркую, патрэбна будзе перашываць дошкамі франтальны бок. Але патрэбна будзе захаваць аўтэнтычнасць. У мяне ўжо ёсць ідэі і наконт гэтага. Патрэбна спускацца ўніз. Паркур, беларускія ямакасі. Яшчэ раз вяртаюся ў хату. Проста не хочацца сыходзіць, хоць і бракуе часу. Тут адчуваецца нейкая асаблівая атмасфера, творчыя думкі раскрываюцца тут у самым поўным сэнсе і даюць табе патрэбную ежу для тваёй уласнай душы. Спадзяюся, будзе магчымасць хоць што-небудзь зрабіць для гэтай хаты. Спадзяюся. Спадзяванні мае былі звязаны, буду казаць шчыра, у першую чаргу з дадзеным каналам. Мне сапраўды падабаецца рабіць тое, што я раблю. Але гэта, усё ж такі, далёка не самы галоўны занятак. Канешне ж, я не жыву ілюзіямі пра тое, што калісьці змагу зарабляць на Ютубе. Здаецца мне, беларускамоўны Ютуб увогуле не зможа прыносіць грошы. Я пра іншае. Складана ўпэўніць кагосьці дапамагчы табе ва ўзнаўленні старой хаты, у якой нават жыць ніхто не будзе. Аргумент, што гэта для YouTube-каналу, здаваўся мне вельмі ўдалым. Але што тут скажаш? З сапраўдным андэграўндам працаваць ніхто не будзе. Таму і праект не зможа рэалізавацца ў тым тэмпе, у якім мог бы. Але, дзякуючы вам, мае дарагія падпісчыкі, я атрымаў пэўную долю матывацыі, а таму узнікла жаданне зрабіць хоць штосьці. Таму з маімі самымі блізкімі паплечнікамі было вырашана спачатку правесці кансервацыю дадзенага праекта. Пункт 1. Агарожа.
Здаецца мне, вы будзеце са мною згодныя, калі я скажу, што верагоднасць таго, што штосьці будзе пашкоджана ў хаце, якая не выглядае закінутай, нашмат меншая. А першае, што выдае прысутнасць цывілізацыі і людзей, што клапоцяцца пра гэтае месца, гэта плот. Так, калісьці мы ўжо загарадзілі са спарахнелых дошак нешта падобнае на стары тын. Але праз год ён разваліўся сам сабою, а пільныя да нажывы скарысталіся гэтым, каб вывесці калодзеж. А яшчэ адна праблема – вандалы. Так, вокны былі пашкоджаны не з-за халадоў. Іх выбілі трапнымі ці не вельмі трапнымі, але накіраванымі ударамі камянёў, кавалкаў цэглы і гэтак далей. У наступны раз, калі мы былі ў хаце, знайшлі кавалкі вышэйзгаданых рэчаў і дадаткова высадзеныя вокны. Таму дадатковай перашкодай павінен быў стаць плот. У якасці агарожы мы выбралі металічную сетку. Яна звычайна не новая, бюджэт дадзенага праекту застаецца мінімальным. Другасная сетка мае свае відавочныя перавагі. Кошт, канешне ж. Але тут і свае праблемы, пра якія крыху пазней. Грузім на прычэп матаблоку, сетку, некалькі металічных слупоў, дрот, інструменты і наперад. Разгружаем прычэп, праводзім разметку, размячаем месцы для слупкоў. У выкапаныя ямкі ставім слупкі і дадаткова забіваем іх у зямлю ударамі кувалды. На шляху будучага плоту сустракаюцца карчы і карэнні. Высекаем усё, што перашкаджае. Выкарчоўваем таксама старыя драўляныя слупы. Яны амаль згнілі, таму іх нават выкопваць няма патрэбы. Падчас працы аджыла свой век кувалда, а менавіта яе тронак. Таму для забою слупкоў далей выкарыстоўваю сякеру, дакладней яе абух. Для дадатковай стабільнасці перад тым, як закопваць слупкі, накідваем у яму кавалкі старога бетону ды бітай цэглы, шчыльна трамбуем і пераходзім далей. За паўгадзіны усе нашыя слупкі на сваіх месцах. Самая лёгкая частка працы скончана. Далей пераходзім да сеткі і да яе недахопаў. На ёй шмат дэфектаў, а таксама вузлоў, што заблыталі сетку, здавалася б, назаўсёды. Але вузел за вузлом, дэфект за дэфектам, і вось у нас ужо метраў 10 якаснага матэрыялу для агарожы. Выстаўляем сетку, шчыльна прыціскаем да слупкоў і прымотваем да іх жа металічным дротам. Палова працы зроблена. Працягваем. Сетка, рэбус, слупкі, дрот. Усталёваную сетку раўняем па адным узроўні. Тое ж самае робім і знізу, закрываючы ўсе дэфекты. Па-першае, ад сабак, па-другое, ад шчанят. Адсюль, дарэчы, добра відаць, што цэлых аконных рам амаль не засталося. Заканчваем фіксаванне сеткі. А дзе ж дзверы ці вароты, спытаеце вы? Так, іх няма. Мы вырашылі, што на дадзены момант яны нам не патрэбныя. А зайсці ў двор можна будзе праз сакрэтны праход. Тое, што засталося ад сеткі, пакідаем у хаце. Мяркую, што яна нам яшчэ спатрэбіцца, калі будзем рабіць агарожу з іншага боку двара. А пакуль на той бок двара нясём увесь сечаны хмыз, каб перакрыць праходы, паказаць усім, што двор больш не прахадны. Шукайце іншы шлях. Пункт 2. Знешні выгляд. Нішто так не псуе знешні выгляд хаты, як хмызняк, якім зарастае двор. У дзве сякеры, без жалю, хутка і якасна пачынаем вынішчаць здзічэлыя дрэвы і маладыя парасткі. Адразу пачынаем планаваць, што вясною тут можна будзе пасадзіць што-небудзь з культурных раслін ці проста нейкія прыгожыя дрэўцы. Само ж голле пераносім ізноў у кучу на другім баку двара, поўнасцю перакрываючы сцежку. Спадзяёмся, што цяпер думка аб тым, што шляху тут больш няма, стане відавочнай.
Цяпер двор выглядае нашмат прыгажэй і больш дагледжаным. Пункт 3. Вокны. Яшчэ раз аглядаем пашкоджанні. Матэрыялаў у хаце відавочна не хопіць. З кавалкаў ад вялікіх шыб выразаць малыя не вельмі ўдалая ідэя. Такое шкло, што ўжо атрымала пашкоджанні, наўрад ці будзе надзейным. Знаходзім патрэбны матэрыял дома. Штосьці засталося з знесенай старой лазні, штосьці з хаты, штосьці было знойдзена ў іншых месцах. Шкла патрэбна шмат, бо пашкоджана амаль кожнае акно. Вязём усё на наш праект. Паколькі матэрыялу у нас няшмат, на памылкі дадатковых спроб у нас няма. Таму працу па рэзцы шкла бярэ на сябе сапраўдны прафесіянал, мой тата. За гэтай справай сапраўды надзвычайна цікава назіраць. Кожны раз перахоплівае дух, калі ламаецца шкло. Некалькі ўпэўненых рухаў і заўсёды атрымоўваецца акуратны роўны кавалак патрэбнага памеру. З-за таго, што вокны рабіліся звычайна ж уручную, то памеры кожнай шыбы адрозніваюцца. Кожную патрэбна вымяраць асобна, а дадатковая падгонка шкла можа праводзіцца непасрэдна перад устаноўкай. Пасля падгонкі з дапамогай цвікоў кожная шыба фіксуецца да рамы. А зараз цікавы вывад. Незалежна ад абставін, умоў ды іншых фактараў, але калі ў чалавека навыкі і талент, нішто не можа яму перашкодзіць зрабіць якасна сваю справу. Такім чынам, нават на крывым драўляным стале, пры выкарыстанні не першаснага, ды і нават не другаснага шкла, тата нарэзаў усё як патрэбна. Ні адно шкло не разбілася і не трэснула, не ў патрэбным месцы. А тыя кавалкі, якія ўжо нікуды нельга выкарыстаць, я ўзяў для таго, каб навучыцца рэзцы шкла ў сапраўднага майстра. Добра, канешне, што я першапачаткова не думаў сам рабіць гэтую справу. У лепшым выпадку, напрыканцы дня, змог бы зрабіць некалькі шыб. І гэта ў лепшым выпадку. Такім чынам, усе вокны ізноў выконваюць сваю функцыю, і негатыўны ўплыў навакольнага асяроддзя на хату зменшыцца шматкроць. Апошняе, што планую зрабіць, пазбіраць кавалкі разбітага шкла, што засталіся ў хаце пасля вандалаў. Дарэчы, падчас устаноўкі сеткі абышлі яшчэ раз двор у пошуках металалому. Здамо яго на перапрацоўку, а выручка таксама пойдзе ў бюджэт хаты. На гэтым наша праца тут на гэты год заканчваецца. Кожны раз з нейкім сумам пакідаю гэтае месца. Ёсць тут нешта такое асаблівае, прывабнае, цікавае. Цяпер тут яшчэ і застаецца кавалачак маёй душы. І ўсіх людзей, што так ці інакш уплывалі на развіццё дадзенай ідэі. Праз гэтае відэа хачу сказаць вам дзякуй ад усяго сэрца. Спадзяюся і маю надзею, што ўсё будзе добра і некалі будзе працяг і гэтай гісторыі. Дзякуй за прагляд, спадзяюся вам спадабалася. Падзяліцеся дадзеным відэа з сябрамі. Дзякуй вам за падтрымку лайкамі і каментамі, рэпостамі. Дзяліцеся гэтым відэа, глядзіце яшчэ што-небудзь на дадзеным канале. Дзякую вам за ўсё і убачымся!